Вітаю вас, шановныя сябры, у чарговым відэа па Construction Simulator. Спачатку вы паглядзіце адбіўку, а потым ужо ставце падабайкі, падпісвайцеся на канал, і мы пачынаем. Па-за відэа я тут трохі раблю яшчэ дарожных нейкіх такіх працаў, ведаеце, якія не вельмі добра заходзяць у нас на відэа, але затое прыносяць троху грошай. Што тычыцца вось гэтага кавалку дарогі, ён не зусім звычайны. Як бачыце, тут у мяне даволі шмат тэхнікі яшчэ засталося, бо вось менавіта тут пракладаюцца каналізацыйныя трубы, пракладваюцца дадатковыя траншеі. Карацей, даволі шмат працы. Ну і вядома, калі гэта дарога, гэта заўсёды асфальт, цэмент ды шчэбень. То бок каменьчыкі. Карацей, няхай сабе гэта будзе, магчыма, неяк яно з'явіцца на відэа, але зараз мы будзем з вами рабіць троху іншае. Троху іншае, гэта вось гэтая камерцыйная забудова. 7 этапаў, даволі шмат грошай, і мне гэта больш за ўсё падабаецца. Таму мы берам гэты кантракт, ну і пачынаем нашу працу. Супер, мы ўжо ў нашым дозеры. А гэта азначае, што зараз пад добрая музыка мы будзем выраўноўваць усю гэтую глебу, якая патрабуецца ў нас на праекце. Так, выдатна, паглядзіце толькі, яшчэ вялікі кавалак на застаўся, а мяне ўжо лічы, што звольнілі ад гэтай працы. Добра. Так, усё як заўсёды, з'язджаем і ноу-хопа, само сабой робіцца, правда ж? Так, хіба што выраўноўваць больш нічога не трэба будзе, а таму мы проста паставім зараз гэтае ўсё на нашу пляцоўку. Звычайна непрацоўную, вось гэтую я маю на ўвазе. Так, мы пераскочым у наш экскаватар, а ўжо на ім адсюль мы паедзем на нашае працоўнае месца. Сказаў я і тэлепартануўся. Паехалі, паехалі. Нас чакае вельмі шмат працы. Доўга мы тут працавалі, нешта рабілі, і врэшце-рэшт зрабілі. Так, трэба звольніць зараз будаўнічую тэрыторыю. Гэтым скласці яшчэ вось гэтую штуку. Ой, усё не тое. Во,
Вось так. Выдатна. Пакуль што цёмна нічога не бачна, але мне падаецца, ўсё выглядае як заўсёды цудоўна. Так, мы не пазбаўляемся, дарэчы, нашага экскаватара, таму што хутчэй за ўсё ён нам спатрэбіцца. Нам трэба толькі зараз будзе падраўняць вось гэтую штуку, так. Каб ён тут не перашкаджаў, і вось так яго тут такім чынам яго вось тут паставіць. Так, нам хутка трэба будзе весці грузы, я бачу. Трэба будзе усталяваць кран, хутчэй за ўсё стацыянарны. Давайте паглядзім, што ў нас маецца тут. Давай. Так, у нас ёсць пляцоўка. Пляцоўка для будаўнічых матэрыялаў. Добра, вось мы іх павінны сюды прывезці. А вось тут па цэнтру у нас стаіць кран. Наш высачэзны кран. Ого, усталявалі. Ну а зараз мы будзем вот што рабіць. Наступнае, мы паедзем к краму. Вось, мы закупімся вось гэтымі ўсімі прыладамі, палетамі і гэтак далей. Як заўсёды разгрузім тут. Ну а зробім мы гэта, як вы ўжо ведаеце, хутчэй за ўсё, на нашым доўгім прычэпе. Вось ён зялёненькі, таму адразу на яго. Ну і пад добрую музыку ўсім гэтым займемся. Так, як заўсёды, гэта троху займае часу. Так, зараз яна заняла ўсю ноч. Мы тут разгрузкай займаліся, трэба усталяваць нам спачатку вось гэтае. Я так мяркую, будзем заліваць бетон хутенька, так і ёсць. Трэба будзе прагнаць наш бетонавоз, а пакуль што вось на гэтай прыладзе нам трэба будзе выехаць. Пытанне толькі куды? Ці далёка нам ехаць? Давай спачатку, можа тут яе ўсё ж такі пакінем тут з правага боку. Вось так і сюды. Цудоўненька, файненька, прывабненька і ўсё такое. Так, галоўнае, каб хвоста там не было. Все, стопэ. Стопэ. Так, як я і казаў, трэба нам, па-першае, скочыць наш бетонавоз, які маецца на складзе. Дзе ён? Вось ён. Так, на ім тэлепартуемся назад, на пляцоўку працоўную. Ну і, як заўсёды, пад добрую музыку працягваем заліваць бетон. Дарэчы, перыметр у нас ужо быў заліты цудоўным аўтаматычным чынам. Таму нам засталося толькі вось гэтыя 3 калодзежы, ці што гэта будзе, незразумела, але зразумела тое, што гэта адзінае, што нам ад нас патрабуецца. Таму пагналі. А вось і гатовая наша пліта. Супер. Так.
Трэба зараз сабраць свае манаткі адсюль, прыбраць колы, уцягнуць жывот. О, сталёвыя бэлькі. То бок зараз мы будзем усталёўваць. А гэтую прыладу, бетонавоз маю на ўвазе, мы таксама не пазбаўляемся. Мы яго пакідаем тут, таму што гэта ўсё ж такі будаўніцтва. І там, магчыма, нам трэба будзе яшчэ заліваць і падлогу, і слупы, і ўсё астатняе. Таму яно застаецца тут. Зараз скочым у кран, пераносім гэтыя бэлькі і мяркую, што гэта будзе не апошняе, трэба будзе потым усталёўваць іх. Так што слухаем музыку і глядзім на добрае відэа. What's on your mind? Can I read it from your eyes? Can we leave and make the time stand still? What if we stay? Pretend there's nothing else. What if we stay? What's on your mind? Can I read it from your eyes? О, нарэшце, гэта трывала, гэта ўзяло часу. Так, нам трэба ўзяць зараз нейкія там ружовыя палеты, ось яны тут злева. Трэба іх будзе распакаваць. Гэта мы зараз хуценька зробім, усяго іх 2. Але мы бачым уже, дарэчы, што каркас нашага... Не, гэта ж не дом, гэта нейкая камерцыйная пабудова. Карацей, вось каркас гэтай пабудовы у нас ужо стаіць. Вельмі дзіўна, дарэчы, што па цэнтры ён мае, заўважылі, што ён мае два шэрагі гэтых бэлек металічных. Хіба што там паміж імі павінна быць нейкая сцяна, якая павінна прадувацца, каб вецер там хадзіў. Вельмі дзіўна, таму што, звычайна, што ў такіх выпадках на такіх будынках яны робяць толькі адзін шэраг, каб ён трымаў дах. А тут атрымліваецца, што неяк дзіўна. Цікава, навошта гэта зроблена. Ці гэта проста будзе сцяна ісці? Разумееце, вось тут, выходзь. Глядзіце, вось тут палова будынку будзе такой вышыні, вось тут. Тут будзе ісці, вось тут, акурат, вось тут сцяна. І тут іншы скат даху. Вось, і толькі дзеля гэтага патрэбныя 2 шэрагі. Я такое меркаванне маю, магчыма, троху будзе па-іншаму. Зараз пабачым. Што гэта? Fasten gird. Гэта перамычкі гэтыя. Мы ж ужо такое усталёўвалі. На іх будуць чапляцца металічныя гэтыя вось лісты. Так, лісты, у сэнсе таго, што вось гэтыя пляскатыя пачвары. Што гэта такое? Метала... Ой, божух, вылецела з галавы, як гэта называецца. Металачарпіца? Не. Карацей. Ладно, нам трэба зараз 6 гэтых пакункаў перанесці. І потым, мяркуем, мы будзем усталёўваць дах. Хутчэй за ўсё, гэта будзе дах. Таму паехалі.
Бо я троху стаміўся, ажно плечы баляць, вы не паверце гэта. Да, пацягнуліся. Так, няма чаго адпачываць, глядзіце, у нас даху няма. Хутка будзе дождж, і ўсё залье. Таму вось бяром гэту нержавеючую тыпу сталь, ці што гэта такое ў лістах. Профліст, вось як яно называецца, Вось яе берам і ставім сюды, і будзем накрываць дах потым, я ўпэўнены. А таму, як кажуць, не пераключайся на іншыя каналы, слухаем добрую музыку і глядзім, як я буду будаваць зараз дах у гэтага будынку. Мяркую, што ён не будзе цёплы, але ўпэўнены, што ён будзе утульны. Так, ну што, дах мы перакрылі. Зараз трэба будзе пакласці, я так мяркую, прабачце, я так мяркую, нейкія тут бетонныя элементы. Хіба што гэта павінна быць плітка нейкая, правда? Бо дзе, а ў Беларусі плітку закопваюць у вялікіх памерах. Нібы кажа, што гэта зроблена для таго, каб проста загрузіць заводы гэтых бетонных канструкцыяў, якія не загружаныя, але мы ўсе ведаем, што гэта проста добры спосаб, каб адмыць сабе грошыкаў трошкі ў кішэньку. А то што, чыноўніцтва будзе жыць у халупах? Не, халупы не для чыноўнікаў. Чыноўнікаў павінны быць замкі. Ну, як найменей сядзіба. Вось, а то панапрыдумвалі, бляха. Як там казаў гэты галоўны? Вы што хочаце? Каб я на трамваі ездзіў, ці што? А? Людцы, вы падурэлі. Я вам не люд, каб на трамваі ездзіць. О, а чаму гэта? А дзе мой кран? Гей, ты, гульня. Вы бачыце, гэты экран знік. Прыехалі, так. Звольніць тэрыторыю, звольнілі. Ну, вось плітачка. Бачыце, тая самая. Тая, я ж кажу, усё тое самае, ну давай, дзяўчына. Дзяўчына ж, правда? Грудзі ёсць, значыцца дзяўчына. Хаця ў сучасным свеце паказвае, што там. Оу, тут гэта скрап'ярд нейкі. Гэта як яго, звалка? Звалка старых аўтамабіляў. Бачыце, у нас тут што з'явілася? Гэта вельмі падобна на Toyota Yaris нейкую. А вось гэта на 146-ю Альфа Ромео. 15-156. Хаця, не, 156-ю, так. Пяцідзверная. Ну што, я ж вам казаў, канструкцыйна, як гэта выглядае, яно менавіта так пабудавалася. Ну, ў сэнсе, я пабудаваў. Мае чарцяжы тут ніхто не выкарыстоўваў, але вось тут вось, чакайце зараз. Вось так, вось гэтая вось штука, бачыце? Сапраўды тут сцяна, а тут яшчэ адзін дах. Ну, карацей, няблага. А ну-ка, трэба неяк параўнаць. О, дарэчы, у нас з'явіліся не толькі жанчыны. Бачыце, дзве жанчыны і адзін мужчына. Спадзяюся, што гэта мужчына, дарэчы, у лідскіх красоўках. А мо адзідасах. Хто яго ведае? Спадзяюся, што ўсё ж такі лідскія. Дарэчы, адзенне ЛСТР фабрыкі. Суперская. Карыстайцеся. Ну што, на бягучы момант, хіба што з гэтым усё мы зарабілі троху грошыкаў. У нас, бачыце, ўжо 12 мільёнаў 200 тысячаў. Хутка у нас будзе наш майлстоун выкананы, а мы на сёння з будаўніцтвам усё. Як заўсёды, ставце падабайку, падпісвайцеся на канал, падтрымлівайце вольных беларусаў і падтрымлівайце Украіну. Ніколі гэтага не забывайцеся. А на сённяшні дзень гэта ўсё. Пабачымся ў новых відэа і на стрымаў. Усім пакуль.